гаспадарства. Мы пачынаем цикл відэаролікаў фальклорна-этнаграфічных матэрыялаў Слуцчыны з вечнага, якія запісаў слуцкі краязнавец, фальклорыст, літаратуразнаўца, паэт, настаўнік Рыгор Віктаравіч Родченка. З дапамогай вучняў і настаўнікаў зроблена тысячы запісаў. Сярод іх ёсць і вельмі каштоўныя. Давайце паслухаем паданне пра абарону Слуцка. А было гэта сталася ў нас на Белай Русі, як паўстала на ёй улада княжацкая. Пачалася крыўда над людзьмі, што раней вольна жылі. Стала княжацкая зямля, разам з лесам, разам з рэкамі, азёрамі. Так з карысці княжай на сялян і прыгон самы паўстаў. І хоць князьмі цэркві будаваліся, не было літасці княжай да ратых, угнявілі, відаць, людзі, спаса з прачыстаю, і паслана была кара на зямлю нашую. Пачалося найсце татарскае на Слуцак наш, а вёў татараў на тутэйшую Русь купец-драднік тураўскі. Князь жа Андрэй Случаскі да цесця ў Мінск падаўся. І калі б дзядзінец замак слуцкі не мураш-майстар будаваў, і каб абарону яго не ваявода Пуцята трымаў, быць тады бядзе неўмінучай, загінулі б слуцкія людзі. Падступілі да сцен дзядзінца ворагі, тучай шлюць татары стрэлы доўгія, а ў адказ ім нашы самастрэлаў пасылаюць свае стрэлы, жалезныя, калёныя, што нясуць смерць пэўную ворагу. І хоць татараў ад сцен і адбілі, і удалося ім пралом у браме зрабіць, і хоць безліч татараў з таго палягло, а замест іх новыя перліся. Пачала тады слабнуць сіла слуцчан. Ды якраз у той час Настасця, жонка лучніка, з дзіцём сваім на руках, з малым хлопчыкам, а за ёй і маткі іншыя з малымі дзецьмі, да абаронцаў падышлі, заявіліся. Імем дзяцей сваіх Наста з маткамі перамагчы ворага заклікаць сталі. І цуд вялікі той стаўся. Духу абаронцаў ён узняў у 10, а татараў дух з таго заняпаў, і пагналі нашы ворага лютага аж да самага стану іх. А назаўтра, падпаліўшы дамы горада, адышлі татары ад Случаска. На захад далей пайшлі гвалтаўнікі. Так Настасся, жонка лучніка, родны горад уратавала ад ворагаў, за што і памяць пра яе паміж нас засталася неўміручая. Паданне запісаў беларускі пісьменнік, драматург Язэп Дыла ад сваёй бабкі Дамінікі, вялікай казачніцы і захавальніцы народных гістарычных песень. Затым Язэп Лявонавіч перадаў гэты твор збіральніку Рыгору Родченку. Вось такая гісторыя. Заставайцеся з намі, чытайце разам з намі і ніколі не забывайце роднае сваё. Да новых сустрэч!